Стратегическое партнерство с Российской Федерацией отвечает нашим национальным интересам и служит гарантией безопасности и стабильности в регионе. Как бы нынешняя власть не пыталась поссорить нас с Россией и другими соседями, весь мир знает, белорусы умеют дружить. Шановные суайчыннікі, весь свет ведае, што беларусы вялікі народ і шчодры народ. Мы далі шмат свету. У розных краінах беларусы сталі магутнымі постацямі у розных галінах. Мы павінны вярнуць нацыі самапавагу. Нашы гістарычныя сімвалы, бел-чырвона-белы сцяг, герб пагоня, беларуская мова павінны заняць адпаведнае месца ў нашым жыцці, стаць дзяржаўнымі. Усе нашы соседи вернули свае гістарычныя сімвалы. І толькі ў нас Лукашенко увёў нейкія скажоныя сімвалы. Якія сімвалы, такое і жыццё. Ганьбай для беларусаў з'яўляецца то, што у нас няма ніводнага універсітэта з выкладаннем на беларускай мове. Адзіны ліцэй, гуманітарны ліцэй імя Якуба Коласа, які вёў навучанне на беларускай мове, быў зачынены ўладамі. Зараз у будынку ліцэя месціцца цэнтральны суд. Дарэчы, некаторыя выпускнікі ліцэя і настаўнікі былі асуджаны гэтым судом у гэтым будынку за палітычную дзейнасць. Сёння ліцэй працуе ў падполлі. Я магу нагадаць адну гісторыю пра расійскага хлопца з Уралу, які прыехаў у Беларусь падчас службы ў войску. Ён захапляўся музыкай. І калі ён пачуў, як у нашых вёсках беларускія жанчыны спяваюць беларускія песні, яго жыццё змянілася. Ён спрычыніўся да таго, што на небасхіле заззяла новая музычная зорка, сусветна вядомы ансамбль песняры. Імя гэтага хлопца Владимир Мулявин. Дарэчы, Владимир Мулявин пэўны час быў маім суседам, і я нават захоўваю гітару, на якой ён граў на дзень народзінаў маёй бабулі. Песняры сталі выбітным ансамблем, калі б яны спявалі па-руску ці па-ангельску, але вялікімі яны сталі толькі дзякуючы беларускай мове і беларускай песні. Калі мы атрымалі незалежнасць, пачалося духоўнае адраджэнне. Народу вярталі храмы і хрысціянскія святы. Калі прыйшоў да ўлады Лукашенко, ён пазбавіў нас выходных на другі дзень Пасхі, Вялікадзень, і дзядоў, дзень памяці памерлых. Я абяцаю, што другія дні Пасхі дзяды вернуцца як выходныя дні. Гэта будзе адзін з першых маіх указаў. Будуць таксама абаронены правы вернікаў іншых веравызнанняў. Вельмі моцны водгук ад людзей я пачуў пасля майго першага выступу, калі я сказаў, што ўжо 20 снежня краіна можа быць свабоднай і Лукашенко не будзе пры ўладзе. Жыхары Гомеля нават пачалі збіраць грошы на квіток для Лукашэнкі да Венесуэлы. Аднак у адным з каментароў у інтэрнэце я пабачыў наступнае. О, як бы мне хацелася заснуць і прачнуцца 20 снежня, калі Беларусь будзе вольнай і калі не будзе Лукашэнкі. Ведаеце, калі мы зараз падчас выбараў пойдзем спаць, то мы можам і не прачнуцца, і нічога ў краіне не зменіцца.
Беларусы, хопить спать. Давайте прачынацца. Давайте долучацца да працы. До 19 снежня засталося менш за 3 тыдні. У нас у кожнага есть 30 сяброў, сваякоў, знаёмых. Размаўляйце з імі. Тэлефануйце. Размаўляйце праз інтэрнэт. Долучайцеся да распаўсюду інфармацыі. Падтрымайце мяне. Падтрымайце Владимира Некляева. Падтрымайце іншых дэмакратычных кандыдатаў. Хлопцы і дзяўчата, моладзь усходняй Еўропы заваявала сваё права ездзіць па свету без віз сваім змаганнем за свабоду. Вы таксама можете заваяваць гэтае права. 19 снежня а 8 гадзіне на плошчы ў Менску вы можете гэта зрабіць і можете атрымаць шенгенскую візу у бліжэйшыя гады. Жанчыны, вы ж хочаце, каб побач з вами быў герой. Не трымайце мужчыну ў сваіх ля спадніцы. Вы хочаце героя, а не істоту на канапе. Добраславіце іх на дзеянне, і яны вернуцца да вас пераможцамі. Дорогие мужчины, я ведаю, что свой выбор вы уже зрабілі. Сёння лёс краіны вырашаецца не на кухне, а на плошчы. Сустрэнемся 19 снежня а 8 гадзіне на плошчы ў Мінску, каб, як у нармальнай еўрапейскай краіне, гэта ўсё па закону, чакаць вынікаў выбараў, святкаваць перамогу свайго кандыдата. Збярэмся разам, каб адсвяткаваць гэтую перамогу. Таму, калі мы не збярэмся, яе святкаваць будуць фальсіфікатары і дыктатар. 19 снежня ўвечары весь свет будзе глядзець на Беларусь. 500 замежных журналістаў, 1000 міжнародных назіральнікаў, все будут уважліва сачыць за нами. Гісторыя робіцца сёння. Гісторыю робім мы, і мы пераможам.